лістапада 1812 года нарадзіўся хлопчык Паўлік, Паўлюк. Як толькі ён падрос вышэй бацькавых калёс, яго аддалі на вучобу ў парафіяльную школу пры Крашынскай плябані. Крашынскі ксёндз Магнушэўскі першы заўважыў незвычайную здольнасць багрымавага сына, назіральны, удумлівы, прагны да навукі, да ведаў, умеў думкі свае плавіць у словы, ды гэтак зграбна, напеўна, што не кожны сталы ды мудры патрапіць. Аднаго разу, было гэта падчас адной вельмі турботнай заблытанай падзеі сялянскага бунту, ён вырашыў здольнага таленавітага падлетка паказаць самому вялікаму гродзенскаму начальству, губернскаму чыноўніку па асобых даручэннях Нечавалодаву і дырэктару вучылішча ў Гродзенскай губерніі Брадовскаму. Між імі і Паўлюком адбылася прыкладна такая размова. Кажуць, хлопча, у тебе справно перо ходить. Кажуть, ты добрые верши пишешь. Ну-ка, почитай нам, покажи. Коли буде ваша ласка. Помним добре, що робили, як нас дерли, як нас били. Докуль будем так мовчать, годі нам сидеть у хаті, на що землю нам забрали, во что путы заковали, дочки, жонки нам гвалтили, трекоп мы им заплатили. Здрада уже есть у сенате, и мы будем нить у хаті. Возьмем косы и янчарки, почнем гор дегнуть карки. Дитюки, худо нам жить, покинем пригон служить. Зробім вольності і уреч. Нас урадник не буде сеч. И это ты сам написал? Не, это меня тут один человек научил, а я только переписал. А свои верши своей рукою тебе есть такие верши? Есть. Ну, то мы слухаем. Заиграй, заиграй, хлопче малий, і в скрипочку їм цимбали, а я заграю у дуду, бо в крашині жить не буду. Бо в крашині пан сердитий, батька кем забитий. Маті тужить, сестра плача, де ж ти пойдеш, не барача? Пойду, ой, пойду я, милый Боже, пойду свету бездорожа, волколака обернуся, счастьем на вас озернуся. Як тебя зовут, хлопушка? Павлик. Павлик, дай нам твои верши. Навошта им мои верши? Навошта мои верши? Верши, навошта им мои? Хацеў святы ойча зрабіць як лепш для Паўлюка, але ўсё выйшла наадварот. Шаноўныя асобы забралі Паўлюковы вершы і ўзялі з яго вось якую падпіску. — 1828 года, липеня, 5-го дня. Я, ніжэй падпісаны у казках вольных людзей, знаходзячыся ў паслузе ў ксяндза плябана Магнушэўскага, Павел Багрым, дадатак паказання, узятага ад мяне панам дырэктарам вучылішча Гродзенскай губерніі у 3-й дзень ліпеня гэтага года. Даю гэтую падпіску ў тым, што значаных вершаў ніколі, ні перад кім і ні з якога загаду не буду і не маю права чытаць або перапісваць і даваць каму-небудзь. Павел Багрым. Вось гэтак чыноўнікі ад асветы падтрымалі самародны талент. І, можа, мы ніколі з вамі не пачулі б ні Паўлюковага імя, ні яго адзінага верша, калі б не знайшоўся сярод тагачасных людзей сумленны чалавек, які захаваў для нас гэты адзіны Паўлюкоў верш, а з ім імя ягонага творцы. Гэтым чалавекам стаўся наваградскі юрыст Ігнацій Цкоўскі. Ось фрагмент з тых успамінаў. Экзамен, здавалася, прайшоў як найлепей. Высокія госці хвалілі поспехі вучняў, гаворачы, што ксёндз Магнушэўскі робіць паслугу краю.
Ён у глыбіні душы быў перакананы ў яе шчырасці. І вось пачаў разважаць, якія ў тых бедных хлопцаў схаваны таленты, якім, калі б дапамаглі развіцца, можна было б дасягнуць вялікай карысці, што адзін асабліва мог бы зрабіцца славутым паэтам, і як на доказ выклікаў Пётрыка, каб ён прачытаў уласныя вершы на беларускай гаворцы, напісаныя без чыйго-небудзь натхнення і ўзору. 6 ці 7 элегій выслухалі з прытворным спачуваннем, паглядаючы толькі адзін на аднаго ў найбольш выразных месцах. Пасля прачытання сенатар загадаў аддаць яму сшытак, і абодва паехалі з абяцаннем, што падумаюць пра лёс такога надзвычайнага паэта. Аднак якое ж было яго засмучэнне і роспач, калі праз некалькі дзён безвінны хлопчык быў забраны паліцыяй у рэкруты, якіх ён так баяўся. Уся гэта гісторыя вельмі ўразіла Яцкоўскага. Пры нагодзе ён апублікаваў у 1854 годзе ў кнізе «Аповесці майго часу» ці «Літоўская прыгода», якая пабачыла свет аж у далёкім для нас Лондоне, адзіны нам вядомы Паўлюкоў верш. Зараз вы бачыце аўтограф Паўлюка Багрыма. Так ён распісваўся. Гэта ягоны таксама адзін-адзіны аўтограф. Ён дае нам уяўленне, як пісаў Багрым, як вадзіла яго пяро. Паўлюк Багрым для свайго часу быў юнак начытаны. Паводле таго ж Войцеха Магнушэўскага, Паўлік ведаў на памяць розныя байкі з Нарушэвіча, Эзопа. Няцяжка сабе цяпер уявіць, як у паўлюковай душы паўстала жаданне штосьці скласці самому. Перапісваючы свае сшытачкі творы розных аўтараў, ён адчуў, што ягоная душа таксама хоча выказацца, прагне мастацкага слова. І блізкі свет падзеяў, яго перажыванняў вырваўся з ягонай душы. «Зайграй, зайграй, хлопча малы!» Паэтычны свет Паўлюку Багрыму, паводле ж яго слоў, яму адкрывалі арганіст пры плябані і памёрлы ксёндз Піус Арбачэўскі. Яны давалі Паўлюку творы розных аўтараў, а той перапісваў іх у свае сшытачкі і вучыў на памяць. Вучыў і адчуваў, што і ў ягонай душы таксама трапеча якісь жаўрук. У 1828 годзе Паўлюк Багрым меў 15 гадоў, належаў паводле яго слоў да людзей вольных, не прыгонных, а вольных. У сведчаннях Паўлюка Багрыма за 3 ліпеня 1828 года пра гэта сказано так. 1828 года, ліпеня 3 дня, я, ніжэй падпісаны Павел Багрым, запісаны ў казках вольных людзей. Чытаць, пісаць і асновам арыфметкі Паўлюк Багрым вучыўся і, паводле яго слоў, усё ў таго ж ксяндза пробашча Войцеха Магнушэўскага. Постаць ксяндза Магнушэўскага была ў жыцці Паўлюка Багрыма, адчуваецца неардынарная, недругарадная. Ён яго і хрысціў. Пра гэтую падзею ў касцельных запісах гаворыцца. Месяца лістапада 1812 года, дня 3-го з места Крашына, я, Войцех Магнушэўскі, ахрысціў дзіця імем Павел, народжана ўчора сын законных Юзафа і Ганны Багрыма. Хросным быў Алеш Шышлоўскі з Кацярынай Шышлоўскай. Войцех Магнушэўскі, як і відаць з дакументаў, рыхтаваў Паўлюка Багрыма на духоўны сан.
1728 годзе ў Крашыне адбылася падзея, якая змяніла ў паўлюковым лёсе, ды і самога Маглушэўскага усё. У Крашыне адбыўся бунт. Сюды з Вільні прыслалі 2 роты пяхоты. Пачалася расправа з непакорнымі. Гэтая стыхія не абышла і Паўлюка, і яго настаўніка. Пачаліся допыты. Настаўнік іх не вытрымаў і ў тым жа 1828 годзе памёр. А Паўлюк даў падпіску, што ніколі нічога не будзе ні пісаць, ні перапісваць. Будь здорова, маці мила, как ты мяне не родила, как ты мяне не кормила, счастлившая, як ты была. А я, каб я каршуном родился, я бы без панова быўся. И у паншину не погнали, и у рекруты не забрали, и у москали не отдали. Мне пастушком век быть, а в москалях трудно жить. А я и расти боюся, где ж я бедный обернуся? Ой, кажаня, кажаня, чому ж не сел ты на мяне, каб я больше не подрос, ды от бацькавых колес. Верш «Заиграй, заиграй, хлопча малы» — гэта плач душы беларускай. Плач сцішаны, калі слёзы не льюцца, толькі глытаюцца, але надзвычай шчымлівы, плач спакутаванай душы беларускай. Верш «Заиграй, заиграй, хлопча малы» — гэта адзіны, як ужо згадвалася, вядомы нам твор крашынскага самародка. Адзіны, але не першы. Чаму так думаецца? Верш «Заиграй, заиграй, хлопча малы» вельмі таленавіты. Вядомы паэт Кастусь Цвірка згаданы верш параўноўваў з адшліфаваным кавалачкам бурштыну. Паэтычны радок у ім раскаваны, лёгкі, песенна-напеўны. Зараз вы бачыце на экране гэты адзіны Паўлюкоў верш у той арфаграфіі, у якой ён быў надрукаваны ў кнізе Ігната Яцкоўскага. Яго арфаграфія крыху розніцца ад той, якой мы карыстаемся зараз. Кніга ж Яцкоўскага набіралася ў далёкім Лондоне, а ва ўсялякім разе менавіта так, у такой арфаграфіі надрукаваны славуты Паўлюкоў верш у 1854 годзе. Свое родное мястэчка, свой родны кут Паўлюк Багрым у вершы называе, зверніце ўвагу, Крашын. У Крашыне жыць не буду, у Крашыне пан сярдзіты. Самародны талент Паўлюка Багрыма шмат хто параўноўвае з талентам Доруса, Шаўчэнкі, нават Кальцова. Пагаджаючыся з такой высокай ухвалай, ганаровай ухвалай іншых літаратуразнаўцаў, разам з тым і пярэчым, і кажам, у Паўлюка Багрыма свой талент,
і ні з кім ён не параўнаны. І з такой думкаю нельга не пагадзіцца. Прырода надарыла Паўлюка Багрыма і талентам мастака незвычайнага. Хто там стук ды грым звоніць молатам, то Паўлюк Багрым, яго доля там. Кузня, дом і храм, горан полымем адбіваецца нібы золатам. Ой, як жар гарыць на далонях рук, і ў блакіт ляціць Паўлюкоў жаўрук. Багрым мастак-каваль. Вось гэтая люстра у Крашыне называюць жырандоля, зроблена на кавадле рукамі і фантазіі Паўлюка Багрыма. Прыгледзьцеся больш уважліва да яе. Уся яна як адмысловая карона, а якія гнуткія пераходы. Нібыта гэта не з жалеза, а з воску ці пластыліну вылеплена. А паўлюковы жаўрукі на жырандолі, іх 14, фігуркі птушак з волава, яны пасаджаны між крыжыкамі і свечачнікамі. Прыгледзьцеся да гэтай дзівоснай металлёвай кветціні, як усё ювелірна зроблена. На жырандолі таксама Паўлюк Багрым пакінуў свой аўтограф, імя, прозвішча і даты. Чытайма. Павел Багрым выкаваў у Крашыне над Шарай у 1881 годзе. А само прызначэнне жырандолі свяціць. Свяціць у святыні. Ці ёсць яшчэ больш што высакароднае за гэтае прызначэнне? Таленты павінны свяціць людзям. Свеціць сваім талентам і Паўлюк Багрым, свеціць сваім землякам, усяму нашаму народу. У кузні крашынскай гром дым куе ў ёй люстра цуда Паўлюк Багрым, якая перад алтаром змрок будзе рассяваць святлом, каб лепш падсляпаваты Бог людскую крыўду бачыць мог. А народ, нашчадкі яго, дзячаць яму тым жа. Многія крашынцы называюць Паўлюка Петруком. У Крашыне ўсё жыве багрымавым духам. Тут ёсць школа яго імя, а ў школе музей. Кожная рэч у ім распавядае пра Паўлюка Багрыма, пра той побыт, у якім жыў ён і ягоныя землякі-местачкоўцы.
До нас не дайшло ніводнай выявы з абліччам Паўлюка Багрыма. Тое, што мы бачым, гэта уяву мастакоў. Першы паспрабаваў увасобіць падабізну Паўлюка Багрыма народны мастак Заір Азгур. Мужны, засяроджаны, настойлівы, напорысты. Адкрыты лоб і твар суровы, з вялікай складкай між брывоў, в шыркі раскінутыя бровы, і ў скроні б'е бунтарка кроў, а з-пад брывоў пагляд крылаты і рвецца ўдалі глыбіню, рысуе ўзоры для булату з душы збалелай і агню. Віруе гнеў, на твар суровы адбіў свой след бунтарскі дух. За здзек паноў над роднай мовай плаціў крывёй сваіх паслуг, каваў булат і гнуў падковы і рваў прыгонны гнёт акоў, збіраў для песні зброю словы, за здзек плаціў агнём радкоў. Постаць Паўлюка Багрыма вельмі блізка ўсім творцам. У 1994 годзе яны выдалі пра Паўлюка Багрыма кнігу, якая так і называецца «Паўлюк Багрым». У ёй усё пра Багрыма, дакументы, нарысы, вершы, развагі. Сымон Свістуновіч, мастак. Для мяне Паўлюк Багрым – легенда. Яшчэ вялікі працаўнік. Быў Багрым высокі, прывабны, меў залатыя рукі. Усе людзі аб ім казалі, ды і сёння ўспамінаюць толькі добрае. У яго былі 4 браты, 2 сястры, ды свае дзеці, 2 сыны і дачка. Меў ён і прыгожую жонку Карнелю Шышлоўскую. Памёр Паўлюк Багрым у 1891 годзе. Якраз у тым годзе ў далёкім Кракаве выйдзе дудка беларуская. Яна нібыта падхапіла Багрымаў кліч. Памятаеце, Паўлюк Багрым клікаў: «Заіграй, заіграй, хлопча малы, у дудачку і цымбалы». І Францішак Богушевіч заіграў у гэтую дудку на ўвесь свет. Мураваны Крашынскі касцёл, у яго сцены умураваны пліты паўлюковых сучаснікаў. Тут ёсць і дата 1891 год. Спачывае Паўлюк Багрым у сваім родным Крашыне на могільніку побач з касцёлам. Тут жа ягоныя маці і бацька. Ходзяць людзі ў святыню, ходзяць Богу маліцца і з малітвай успамінаюць свайго слыннага земляка. Пры самым касцёле велізарны валун, на ім светлыя словы. Жыццё кароткае, а радзіма вечная. Гэта сказана для нас, для нашага розуму. Гэта сказана ад мудрых, ад такіх, як і Паўлюк Багрым. Паўлюк Багрым жыў лёсам сваіх аднавяскоўцаў. Іхнія перажыванні, іхні горыч, боль і трывогі ён перанёс у сваё сэрца і душу. Паўлюк Багрым пражыў доўгае і шчаслівае жыццё. У чымсьці яму пры ўсёй трагічнасці можна і пазайздросціць. Жыў чалавек маленькі на зямлі, вясновым сонцам мала быў сагрэты. Затое цепліў зерні ў раллі, затое ён нястомным рос паэтам. Ён на сабе адну навуку зведаў, вяршкі панам, халопам камялі. Ён вырастаў з прымусу і з трагедыі і быў ужо крылатым на зямлі.